Вайна. Няма такога чалавека, які б застаўся раўнадушны да гэтага слова. Дзеці вайны. Не пашкадавала вайна і іх, дзяцей, самае неабароненае насельніцтва краіны. Я ведаю і хачу расказаць іншым, што мая бабуля, піскун Вольга Константиновна, разам з дарослымі пазнала ўсе нястачы ваеннага ліхалецця, глядзела смерці ў вочы. Ты кажаш, я не ведаю вайны, што мне тады гадоў было замала. Чаму яна забрала мае сны? На ўсё жыццё наперад сны забрала. Сям'я складалася з 6 чалавек. Маці Домна, бацька Константин і 4 сястры. Я, Паліна, Ганна і Ніна. Я была самой старэйшай. У 1937 годзе памерла маці. Калі пачалася вайна, бацька забралі на фронт. Я засталася адна з малодшымі сёстрамі. Было вельмі цяжка, дапамогі ніякай не было. Восенню 1942 года у вёску прыйшлі немцы. Забралі ўсіх падлеткаў і адвезлі ў Жыткавічы. Пасадзілі ў таварныя вагоны цягніка. Там ужо былі дзеці суседніх вёсак. Усе мы вельмі плакалі. Ехалі прыкладна 4 дні. Кармілі нас 1 раз у дзень кавалачкам хлеба і міскай пахлёбкі. Калі прывезлі на месца у Германію, высадзілі нас каля горада Кёльна. Размеркавалі на 2 групы. Хлопчыкі ў адну, дзяўчынкі ў другую. Пасадзілі ў машыны і прывезлі да баракаў, якія былі агароджаны калючым дротам. Пасялілі нас у гэтыя халодныя баракі. Работы было шмат. Калі нешта не атрымоўвалася, моцна білі. Я працавала на кухні, чысціла бульбу, гатавала ежу, мыла посуд. Даводзілася цягаць 40-літровыя каструлі. Спалі па 5 гадзін у суткі. Астатні час працавалі. У канцы 1943 года нас вызвалілі французскія салдаты. Дома я была ў лютым 1944 годзе. Вайна яшчэ не скончылася, таму не пакідаў страх за сваё жыццё. Немцы, калі адступалі, былі яшчэ злейшыя, чым у пачатку вайны. Суседнія вёскі палалі, некаторыя разам з жыхарамі. У полымі помсты гінулі старыя і дзеці. Вызвалілі дзедаўку летам 1944 года. Людзі, захоўвайце мір. Мы, дзеці, не хочам паўтарэння вайны.